FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках. Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. Такое адчуванне, што перамовы паміж афіцыйным Мінскам і Масквой наконт выплат кампенсацыі за падатковы манёвр Расіі зайшлі ў тупік. Хуткім часе яшчэ раз, відаць, будуць сустракацца кіраўнікі нашых краінаў, зноўку пра гэта гаварыць, створана адмысловая працоўная група. Тым не менш, Масква па-ранейшаму настойвае на паглыбленай інтэграцыі Беларусі і Расіі ў межах саюзнай дзяржавы. А Мінск, Беларусь і беларускія ўлады, падаецца, не вельмі-то ахвотна хацелі б выконваць закладзеныя адпаведныя пункты ў саюзнай дамове. Пра тое, ці гатова супрацьстаяць Беларусь паглыбленай інтэграцыі з Расіяй, мы пагаворым сёння з дырэктарам Інстытута палітычных даследаванняў «Палітычная сфера» Андрэем Казакевічам. Добрый дзень, спадар Андрэй. Добрый дзень. Спадар Андрэй, давайте вось з гэтага і пачнем. Як вы лічыце, ці усур'ёз Масква, кіраўнікі Расіі настойваюць на тым, каб вось адбывалася гэта паглыбленая інтэграцыя нашых двух краін у межах саюзнай дзяржавы? Ці это такая хітрыкі такія, каб неяк там не дамовіцца па выплаце гэтай кампенсацыі? Ну, думаю, што зараз, канкрэтна ў гэты момант, у гэты месяцы, гэта хутчэй все-таки сродак неяк ціснуць, гуляць на публіку і даваць дадатковыя аргументы для того, каб беларускі бок быў больш ішоў на нейкія саступкі. Хаця, ў прынцыпе, і гэта неаднойчы падкрэслівалася расійскім кіраўніцтвам і Пуціным, яны лічаць все-таки саюзную дзяржаву важным інструментам для сябе, таму што гэта дазваляе прывязваць і Беларусь да Расіі. Нават тое, што там большасць нормаў не дзейнічае, гэта не так істотна, тому што заўсёды гэта лепш нічога, да? І гэта можа быць скарыстана ў нейкай будучыні пры спрыяльных умовах. Кажуць, што, нібыта, ужо на сённяшні дзень, да ўжо, відаць, не першы год ідзе пра гэта размова, што саюзная дзяржава, гэта, калі не мёртванароджанае дзіця, то на дадзены момант такі, нейкая такая інтэграцыйны, нейкі супольнасць, якая не працуе. То есть тое, што насамрэч не існуе. Навошта спрабаваць ажывіць тое, што не жыве? Яно сапраўды не жыве, але фармальна існуе. І гэта накладае пэўныя абавязкі, зноў жа, хаця б фармальна, на два бакі. Калі мы прыгадаем гісторыю, напрыклад, Савецкі Саюз, фактычна гэта не была федэрацыя. І рэспублікі, якія лічыліся ввогуле краінамі суверэннымі, мелі вельмі мала паўнамоцтваў. Але ў пэўнай сітуацыі, падчас палітычнага крызісу, менавіта ўсе гэтыя рэспублікі ў выніку сталі незалежнымі краінамі. Тое самае, таму што так было напісана фактычна ў самой Канстытуцыі. Таму ўсе гэтыя нормы, нават калі не дзейнічаюць, гэта не абсалютна такая бескрыўдная рэч. І гэта сапраўды дазваляе аднаму з бакоў, перш за ўсё, канечна, Расія, якая кажа з пазіцыі сілы, часам гэтыя рэчы выкарыстоўваць. А пры пэўных умовах скарыстаць напоўніцтва для того, каб Беларусь нейкім чынам інкарпараваць, ці, скажем, абмежаваць яе суверэнітэт. Я на пачатку нашай размовы сказаў пра тое, што выглядае на тое, што беларускія ўлады не вельмі-то хочуць зараз выконваць гэтыя пункты саюзнай дамовы на паглыбленую інтэграцыю. Я гэта памыляюся ў сваім такім бачанні гэтага, ці ўсё ж такі праўда? Не, я думаю, што абсалютна не памыляецеся. Мне падаецца, што абсалютна сваёй большасці беларускае кіраўніцтва ўжо даўно хацела перагледзець гэту дамову і прыбраць адтуль пэўныя пункты. І тое, што мы зараз бачым, я думаю, якраз гэта адлюстроўвае. Не, я не думаю, што зараз беларуская палітычная эліта, нават не проста Лукашенко, а скажем, людзі, якія далучаны да кіравання краіны, яны нейкім чынам зацікаўленыя, напрыклад, увядзенне агульнай валюты ці многіх іншых рэчаў, якія былі прадугледжаны гэтай дамовай.
Ну, наконт адзінай валюты я вот з вашым назіраннем таксама пагаджуся. Колькі дзён таму у палаце прадстаўнікоў я задаў пытанне міністру фінансаў наконт таго, што як вы ставіцеся да вот патрабавання Москвы аб увядзення адзінай валюты, пра тое, ці не з'яўляецца на яго погляд адзіная валюта пагрозай незалежнасці дзяржавы. Ён казаў мне коротко, так буркнув под нос: я не хочу адказваць на гэтае пытанне. Можа быць, але чаму не выгадна, скажем, вышэйшаму кіраўніцтву, таму ж самому Лукашэнку, саюзная дзяржава, бо яна прадугледжвае пост кіраўніка саюзнай дзяржавы, прэзідэнта саюзнай дзяржавы. І паводле саюзнай дамовы гэты пост па чарзе займаюць кіраўнік Расіі, кіраўнік Беларусі. Чым дрэнна Лукашэнку стаць кіраўніку саюзнай дзяржавы, пакіраваць Расіяй хоць такім чынам? Ну, гэта все відавочна, тому што з аднаго пункту гледжання, ну, мы дакладна не ведаем, як бы гэта выглядала, да, тому што многія дэталі у дамове не прапісаны. Ну, але саюз з Расіяй, Беларусі з Расіяй не можа быць раўнапраўным. І чым больш з'яўляецца агульных інстытутаў, тым больш будзе проста абмяжоўвацца беларускі суверэнітэт. Гэта проста, ну, па-іншаму, чыста інстытуцыйна гэта выглядаць не можа. Гэта вельмі добра разумеюць беларускае кіраўніцтва. Это нават не тое, што трэба неяк вот аналізаваць. Гэта, ну, проста відавочна, калі мы проста пераходзім да практычнай рэалізацыі кожны з гэтых пунктаў. То есть атрымліваецца, што Лукашенко просто не давярае Москве і канкрэтна Пуціну, што той саступіць яму месца пакіраваць саюзнай дзяржавай. Пытанне нават не толькі ў даверы, а ў тым, што гэта ў прынцыпе урэшце-рэшт прывядзе да абмежавання беларускага суверэнітэту, калі не ліквідацыі вокруг беларускай дзяржавы. Гэта павялічыць уплыў Расіі на ўнутраную палітыку. І нават калі будуць нейкія персанальныя гранты для самого прэзідэнта, гэта не значыць, што будуць нейкія персанальныя гранты для іншых людзей, якія так ці інакш уключаны ў кіраванне краінай. Плюс ёсць бізнес-інтарэсы, і мясцовы бізнес таксама разумее, што такая паглыбленая інтэграцыя, ну, хутчэй за ўсё будзе значыць большее ўмяшанне расійскіх і бізнес-групаў, алігархаў у мясцовае жыццё, што, ну, напэўна, не зусім адпавядае іхнім інтарэсам. А вы думаеце, што кіраўнік Беларусі, якога называюць аўтарытарным кіраўніком, і які нібыта мяркуецца і кіруецца толькі сваім асабістым меркаваннем і сваімі асабістымі выгодамі, ён будзе прыслухоўвацца да меркавання там бізнес-эліты, калі яна ў нас ёсць, там чынавенства, якое ён тусуе пастаянна, так і гэтак? Натуральна прыслухоўваецца. Ніякая ўлада не можа быць абсалютнай. І ў Беларусі яна таксама абсалютна не з'яўляецца. Натуральна, што Лукашенко выконвае цэнтральную ролю, але прыняцце рашэння ў краіне, там, якой жыве 10 мільёнаў, це складаны працэс. І рашэнні прымаюцца на вельмі розных узроўнях. Існуюць розныя інтарэсы. Не ўлічваць іх прэзідэнт проста не можа. Пару дзён таму Ярослав Романчук у эфіры нашага радыё, разважаючы таксама на вот гэтую тэму, увогуле сказаў, што Беларусі варта было б увесці такі, ну, не ведаю, мараторый, скажем так, на свой удзел у саюзнай дзяржаве. Маўляў, вот мы тут часова прыпыняем свой удзел, паглядзім, як там пойдуць працэсы, а далей, калі што, вернемся, так бы мовіць. Наколькі, на ваш погляд, рэальна нам увогуле зараз неяк вот рыпацца там с абмежаваннямі свайго ўдзелу ў гэтай структуры, бо мы все ведаем, як Кремль так рэагуе нервова на всякие такія спробы ухіліцца ад генеральнай лініі. Ну, это было б цікава спрабаваць, я так скажу. Думаю, сама прапанова вельмі добрая, і прынамсі, ну, яна добрая, каб яе агучваць. І ці прынамсі яе вот, ну, ставіць на парадак дня. Наколькі рэалістычна яе рэалізаваць без нейкіх там непрадказальных, вельмі жорсткіх дзеянняў з боку Москвы, ну, я думаю, ніхто не ведае. Таму, конечно, з гэтым інструментам трэба вельмі асцярожна. Тым не менш, вот вы таксама прывялі свае аргументы на карысць таго, што беларуская ўлада не вельмі хоча гэтай так званай паглыбленай інтэграцыі. З другого боку, мы па-ранейшаму ад таго ж самага Александра Лукашэнкі чуем пра тое, што мы за тое, каб збліжаліся Беларусь і Расія, мы за там нейкую інтэграцыю, мы ж там
ці то брацкія, ці то партнёрскія народы, пастаянна нешта мяняецца ў гэтым. Якім чынам мы можам... Брацкі пераважна. Все-таки брацкі. Ну, у ягонай рыторыцы пераважаць браты. Ну, калі там браць за всю гісторыю. Ну, заўсёды, але мы ж глядзім на апошні час, тренды мяняюцца. Тым не менш, вот калі мараторый гэта даволі так, вот, ну, скажем так, все ж таки не вельмі рэалістычна, то як мы можам, вот, ну, я не знаю, супрадзейнічаць гэтай спробе Масквы на інтэграцыю? Ну, сабатаваць. Ну, конечно, і рыхтавацца да таго, што за гэта давядзецца плаціць. Альбо плаціць некую эканамічны кошт, альбо палітычны. Ну, я просто разумею, што суверэнітэт і незалежнасць гэта не тое, што даецца бясплатна, і гэта патрабуе пэўнай адказнасці, пэўнай энергіі, пэўных высілкаў. Адназначна з гэтым вызначыцца і пачаць просто далей рухацца ў гэтым накірунку. Таму што некаторыя аргументы, якія высовваюць Масква, яны абсолютна слушныя. Ну, чаму, напрыклад, мы мусім атрымліваць субсідыю з расійскага бюджэта просто так, а не мусім за гэта нешта даваць. Ну, напрыклад, там, здаць сваю мытную там, ці пагранічную службу. Вот. Таму трэба просто разумець, што такія рэчы, гэта все-таки тое, дзеля чаго варта ахвяраваць, магчыма, нават нейкімі 7-мінутнымі фінансавымі выгодамі. Ну, тым не менш, уся гэтая свістапляска, як кажуць, пачалася з таго, што дайце грошы, і зноўку там да Масквы звярнуліся. А вы кажаце, трэба быць гатовым плаціць за незалежнасць. І так грошай няма. А вы кажаце, яшчэ плаціць. Ці гатовыя? Ну, гэта і ёсць плата, да? Што прыняць на сябе гатоўнасць да таго, што, вось, напрыклад, у гэтым выпадку мы не будзем мець нейкіх субсідый, што мы мусім выходзіць з гэтай сітуацыі самастойна. Ну, і нельга сказаць, што грошаў няма. Гэта маецца на ўвазе, што проста іх стане менш. Значит, трэба будзе нечым эканоміць, магчыма, шукаць нейкія дадатковыя крыніцы фінансавання. Ну, яшчэ нейкім чынам, да, выходзіць з гэтай сітуацыі. Ну, але што? Ну, іншай сітуацыі няма. Альбо мы захоўваем незалежную дзяржаву, захоўваем свой суверэнітэт, альбо, ну, да, будзем паступова яго вот так вот прадаваць за нейкія там субсідыі. І ўсё ж таки, вот я зноўку удакладнюся. На ваш погляд, улады, ну, магчыма, і разумеюць вот все тое, што вы сказалі. Але ці гатовыя яны да гэтага? Я думаю, што ў значнай ступені гатовыя. Конечно, існуюць розныя меркаванні, розныя хістанні, ёсць, скажем, уплывы, тым ліку усходнія, што тычыцца пазіцыі беларускіх уладаў, але я думаю, збольшага яны гатовыя, і на самой этой справе варыянтаў тут не шмат, да? І ўсе мы тут уже іх два асноўныя мы пазначылі. Альбо трэба паступова адмаўляцца ад суверэнітэта, альбо як бы разумець, што за суверэнітэт давядзецца так ці інакш, ну, працаваць. Я не кажу змагацца, але чыноўнікі гатовыя плаціць. Вот вы паглядзіце, чыноўнікі, асабліва вышэйшага эшелона, як толькі яны трапляюць у адстаўку, потым яны ўсплываюць дзе? Где-то ў Расіі, у структурах. Ну, але не ўсе ж, натуральна. Гэта ўсплываюць на самой справе адзінкі. Просто мы звяртаем на іх увагу. Калі мы просто возьмем всю там базу былых чыноўнікаў, ну, я не маю дакладнай статыстыкі, але ўпэўнены, там не больш за некалькі адсоткаў там людзей робяць кар'еру ў Расіі. Все астатнія завязаны тут. І нават бізнес маюць некаторыя іх, ну, ці яны, ці іх не сваякі, зноў жа тут. Большасць з іх все-таки, як бы, ну, разумее, што вот іхні статус высокі, ён шмат у чым гарантаваны вот гэтым суверэнітэтам. Калі прыйдзе Масква, невядома, як гэта будзе. Невядома, якім чынам будзе цалкам перфарматавана палітычнае поле. Да? Ці змогуць, скажем, іхнія дзеці рабіць нармальную кар'еру ў Беларусі, ці гэта будуць рабіць нейкія людзі там з Татарстана. Там. Ну, ніхто дакладна не ведае. І гэта вельмі сур'ёзныя рызыкі для ўсіх гэтых людзей, што тычыцца іх і палітычных, і эканамічных інтарэсаў. Дзякуй вялікі. Мы перарвемся на невялічкую паузу. 3 хвіліны навінаў на Еўрарадыё. Нагадаю, гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. У студыі Зміцер Лукашук, мой госць, палітолог Андрэй Казакевіч.
Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі на гэты час. Сёння Бабруйскі суд вынес смяротны прысуд Александру Асіповічу, 36 год, які 20 ліпеня жорстка забіў 26-гадовую Крысціну і 27-гадовую Алесю, запрасіўшы пасля танцаў да сябе ў госці. Ён жорстка расправіўся з дзяўчынамі малатком. Маці адной з загінулых заявіла, што такі чалавек павінен быць страчаны, прычым страчаны публічна. Маці ж забойца сцвердзіла, што каментаваць нічога не будзе і што ёй цяжка ўсё гэта перажыць. Больш падрабязна пра гучны працэс на нашым сайце еўрарадыё.фм, рубрика «Навіны». Беларускі літаратуразнаўца, адзін са старэйшых гісторыкаў, пісьменнікаў і журналістаў Адам Мальдзіс абверг сцвярджэнне некаторых аўтараў падручнікаў па гісторыі Беларусі, якія сцвярджаюць, нібыта паўстанне Касцюся Каліноўскага было польскім. А мужицкую правду на якой мове ён выдаваў? Ён быў беларусам, і ён падкрэсліваў сваё беларускае паўстанне пачалося адначасова і ў этнічна-польскай, і на тэрыторыі этнічна-літоўскай і беларускай, і трошкі на украінскай. Тысячамі ссылалі ў Сібір. Сказаў спадар Мальдзіс. У Малдове затрымалі 29-гадовую малдаванку Стэлу, якая ў Беларусі пашуканая за кампутарны шпіянаж. Стэлу шукаюць з 2014 года, у тым ліку і за Інтэрпол. Нагадаю, яна і яшчэ два яе падзельнікі спрабавалі абрабаваць карткі праз інтэрнэт. Гэта ўдалося. Абрабавалі больш за 2,5 электронных картак. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. У мяне ў гасцях дырэктар Інстытута палітычных даследаванняў «Палітычная сфера» Андрэй Казакевіч. Мы абмяркоўваем пытанне, ці гатовая Беларусь, беларусы і беларускія ўлады супрацьстаяць памкненню Масквы на паглыбленую інтэграцыю нашых краінаў у межах саюзнай дзяржавы. Яшчэ раз добрый дзень, спадар Андрэй. У першай частцы нашай праграмы вы патлумачылі, чаму беларускім уладам не вельмі-то хацелася б гэтай паглыбленай інтэграцыі, і што яна гатова нават плаціць за тое, каб быў суверэнітэт, была незалежнасць Беларусі, каб не было гэтай інтэграцыі. Ну, добра, с уладамі мы разабраліся, там, з чынавенствам, таму што ім, прынцыпе, невыгадна і з палітычнай, і з эканамічнай, магчыма, так, пункту гледжання страта незалежнасці, гэта інтэграцыя і гэтак далей. А што да шараговых беларусаў? Да тых, хто, наглядзеўшыся расійскага тэлебачання, думае, што там такія пенсіі расійскія вялізныя, за якія яны, даяднаўшыся, інтэграваўшыся паглыблена, могуць тут спакойна шыкаваць. Вот яна, это просто беларусы, людзі, гатовыя нешта там супрацьстаяць, плаціць за незалежнасць? Ну, увогуле людзей як групы не існуе, да? Існуюць канкрэтныя там сацыяльныя пэўныя групы, да, людзі, якія там глядзяць расійскае тэлебачанне, якія не глядзяць. І гэта все вельмі розныя будуць адказы. Я думаю, што зараз у беларусаў збольшага адсутнічае нейкае разуменне таго, што гэта такое ўвогуле ўвайсці ў Расію, там, ці, скажем, згубіць частку суверэнітэта, што з гэтым трэба рабіць, ці ёсць гэта праблема, ці не ёсць гэта праблема. То есть это просто масавая свядомасць і дастаткова выразна не актуалізавана. Да? Таму тут народ пераважна такі дэзарыентаваны, таму што мне падаецца, калі Расія кажа, што пра інкарпорацыю, да, там, ці рускі чалавек кажа пра інкарпорацыю, ён мае на ўвазе ці далучэнне, воссоединение, назовем это так, да? И он укладае собирание земель. Да, у значенні гэтага слова зусім не тое, што укладае беларус, які чамусьці так гэта таксама лічыць добрым сцэнаром. Такім чынам, не трэба асабліва давяраць. Зараз апошнім часам з'явілася шмат розных апытанак на вуліцах, дзе людзей пытаюцца, ці гатовы, ці хацелі б яны. Гэта абсалютнае глупства, да? Таму што калі падысці да чалавека, так знянацку нешта сказаць, то
запытацца пра такое пытанне, то гэта, ну, па-першае, гэта ніякім чынам не адлюстроўвае грамадскую думку, то есть это вельмі выпадковы выпадак, плюс можна зрабіць монтажоў шмат, да, для того, каб была адпаведная картинка, а па-другое, ну, гэта такая хуткая рэакцыя, да, калі б, можа, ён там падумаў 15 хвілін, бы адказаў бы нешта іншае, калі б яму дакладна напісаць і пазначыць, што ён згубіць, што ён атрымае ў выніку такой інтэграцыі, гэта было яшчэ нешта зусім іншае. Таму гэта я да гэтых пытанняў увогуле сур'ёзна не ставіўся. Але сама праблема ёсць, тое, што у беларускім інфармацыйным полі трэба працаваць у гэтым накірунку, каб людзі дакладна разумелі свае інтарэсы, і ў тым, што і захаванне незалежнай дзяржавы гэта адпавядае іхнім інтарэсам значна больш, чым нейкая такая вот інтэграцыя. Дарэчы, вот пра інфармацыйную прастору шмат разоў казалі пра тое, што наша інфармацыйная прастора пераважна занятая расійскімі сродкамі масавай інфармацыі. Ну, тут перш за ўсё гаворка пра тэлевізор. Тэлеканалы расійскія ўсе глядзяць серыялы пра расійскіх ментоў, у якія ўстаўленыя там выпускі навінаў, якія расказваюць там пра жыццё Расіі такое прыўкраснае і пра тое, вот, які вораг вакол Расіі, гэта вот яна ж там з усіх бакоў Украінай акружаная варожай і гэтак далей. Як можна супрацьстаяць? Вот якія сродкі вы бачыце? Тут трэба як абрубаць расійскія каналы? Ну, да, конечно, гэта было б лагічна зрабіць. Я просто не ведаю, ці гэта магчыма, да? Тому што магчыма захаванне вяшчання расійскіх каналаў ёсць частка нейкіх нефармальных дамоўленасцяў, яшчэ там, якія ідуць з 90-х гадоў. Прынамсі, такія ёсць чуткі, да? Фармальна мы дакладна мы пра гэта не ведаем. Але, конечно, першае, што трэба было б зрабіць, нават пытанне не стаіць пра тое, каб адрубіць расійскія каналы, але адрубіць расійскія навіны уже можна было вельмі давно, і замяніць гэтыя навіны сваім контентам, гэта зноў жа не так складана. Ну, акрамя тэлевізіі, конечно, ёсць яшчэ праблема інтэрнэта, дзе таксама расійскі ўплыў дастаткова моцны, і ну, я разумею, што працаваць ва ўсіх сегментах вельмі складана, але прынамсі ў навідавым гэта цалкам магчыма. І, конечно, у гэтым накірунку можна яшчэ зрабіць вельмі шмат, для того, каб сітуацыя была значна больш устойлівай і кантралявалася, ну, менавіта беларусамі, да, а не нейкімі знешнімі сіламі. Ну, я не ведаю, вот калі разуменне ў беларускай чынавенства ўлады, што вот пагроза суверэнітэту Беларусі гэта пагроза ім асабіста ёсць, але вот пра как бы там супрацьстаянне ў медыйнай сферы, по-моему, тут разумення няма. Хоць шмат гадоў кажуць пра вот пагрозу менавіта інфармацыйнай вайны, што робяць беларускія ўлады пастаянна. Вот вам, калі ласка, прыклады справа Белта, пераслед незалежных журналістаў, фрылансераў і гэтак далей. Ну, я б не сказаў, што палітыка настолькі адназначная, але пытанне ў тым, што многія вот чынавенства, да, то есть так это назовем, да, там, скажем, тыя, хто далучаны да кіравання краіны, яны не бачаць все-таки Расію якасці пагрозы. То есть яны не вераць у тое, што можа быць інкарпарацыя. Яны лічаць, што все адно гэта пытанне толькі вот там нейкіх такіх лакальных дамоўленасцяў. Я думаю, што в принципе, ну, тут гэта мае сваю рацыю, да, тому што, напэўна, верагоднасць гэтага все-таки не вельмі высокая. Нават я б ацэньваў яе не вельмі высока. Але з іншага боку, цэласнае разуменне пытанняў бяспекі нацыянальнай патрабавала працаваць у тым ліку і ў гэтым накірунку. Ну, вот, ну, неяк так, вот, калі каротка. Ну, трэба было б працаваць, але, відаць, не ведаюць, якім чынам працаваць. Лепей біць сваіх. Ну, працавалі, ну, калі, скажем, все-таки браць сітуацыю пачатку 2000-х гадоў, да, ну, там, скажем, 15-20 год таму, і паглядзець, як выглядала інфармацыйнае поле, то зараз уже адбудаваны там тэлевізійныя каналы, існуе все-таки, ну, так ці інакш, значна большы ўплыў, да, мясцовых медыа электронных на
свядомасць насельніцтва і гэтак далей. Ну, але так, то есть працэс не завершаны. І вот я б мене такім чынам падкрэсліў гэту праблему. Я, вот, каб завершыць... Можа, яшчэ адзін момант, тому што фактычна, калі мы кажам пра ўнутраную палітыку, то тут цалкам дзяржаўныя медыа, ну, электронная, прынамсі, да, тэлевізія, яна дамінуе. Да, яна вызначае то, якім чынам беларусы мусяць думаць пра беларускую ўладу. Праблема застаецца ў тым, што расійскі ўплыў вельмі моцны ў будаванні больш шырокай карціны свету. Што такое свет, што такое Америка, што такое Украіна, там, да, і гэтак далей. А гэта ніколі не было прыярытэтам інфармацыйнай палітыкі для беларускіх уладаў. Але все-таки стратэгічна было вельмі важна, каб і гэта карціна свету, яна таксама будавалася не ў Крамлі, а все-таки ў Менску. Я просто удакладню, вот вы сказали про то, что вы вот все ж таки не верите ў тое, что можа быць вот такое там паглынанне, такі аншлюз, там ці якое іншае слово падабраць. Я сказал не веру, я лічу малаверагодным. Добра, малаверагодным, а мала гэта на колькі адсоткаў? Ну, 15. Ну, нават 15, это досыць так вот... 10-15, скажем так. А чаму? Вот што дае вам падставы так меркаваць? Кажуць же шмат про тое, што Пуціну патрэбна новая там нейкая перамога. Да, перамога. А ці будзе перамога? І пытанне ж нават не толькі ў тым, ці будуць тут нейкія вайсковыя праблемы, ці, скажем, сур'ёзныя палітычна, але проста эканамічна. Гэта вельмі дорага інтэграваць краіну з там 9,5 мільёнаў насельніцтва, якая будуць патрабаваць і чакаць вельмі сур'ёзных інвестыцый ці ўкладанняў з боку Масквы. І гэта будзе доўгагуляючая праблема. То есть Беларусь ператворыцца ў пастаянную эканамічную і палітычную праблему з насельніцтвам, якое будзе мець такую вельмі непэўную лаяльнасць да Масквы. Это нават не Крым, дзе это все, в принципе, больш зразумела. Ну, то есть гэта вельмі сур'ёзная праблема з вялікай колькасцю рызыкаў. І гэта все-таки, я думаю, разумеюць тыя, хто пралічвае такого рода сцэнарыі, і гэта з'яўляецца асноўным абмежавальным фактарам, да, для того, каб такія сцэнарыі запускаць. Що ж таки, ладно, калі з чыноўнікамі мы крыху разабраліся, чаму ім невыгадна, то ўсё ж таки вот простаму чалавеку, вот вы кажаце, трэба яму тлумачыць шараговым беларусам, што ім выгадна незалежнасць Беларусі. Вот, а што яму сказаць? Ён скажа, а ў чым мне выгадна? Вот і што яму адказаць? Ну, это, конечно, не простая задача. Да? Чем выгодно? Выгодно тем, что решения будут приниматься внутри Беларуси, да? Что будут приниматься на мясцовом уровне. Когда передавать суверенитет... Ну, не скажи, а мне все одно, мне головне, каб зарплата была велика. Может быть, да. Але питання у тим, ці буде його зарплата, да? Ці, скажем, коли буде долучення до Росії, это значит, что введение российских правил, это знову же российский бизнес. Это значит, что многие речи будут выпамповываться в Москву. Это значит, что, в принципе, коли тут яны, праз розныя механізмы могуць хоць нейкім чынам уплываць на ўлады, то гэты ўплыў цалкам можа быць пазбаўлены пры інтэграцыі ў Расіі. Натуральна, што гэта цяжка патлумачыць такім вот рэчамі вельмі канкрэтнымі, да? Тому што суверэнітэт — гэта хутчэй такая стратэгічная рэч, якая дазваляе людзям, скажем так, беларусам просто вызначаць свой лёс той ці іншай ступені. А так, мы просто згубім гэта. То есть мы просто не зможам вызначаць нават у той ступені, якую зараз можам вызначаць, да, сваю будучыню і сваё, і развіццё сваёй краіны. Можа быць, вот каб больш... А тое, што мы атрымаем, зноў жа, абсалютна непэўна. То есть, таму што все, што адбудзецца пасля такой інтэграцыі, калі сябе уявіць, то гэта просто чысты ліст. Гэта пастаянныя рызыкі. Да? Гэта можа быць, яны атрымаюць больш высокія пенсіі, а можа і не атрымаюць. Ці атрымаюць адразу, потым гэта будзе дэвальвавацца. Да? Можа ўзровень насельніцтва палепшыцца,
Але за кошт таго, што проста будзе большы разрыў паміж беднымі і багатымі, што мы маем у Расіі. Ну і зноў жа гэта можа спарадзіць сур'ёзныя палітычныя канфлікты, таму што відавочна, што прынамсі 25%, 20-25, можа да 30% не падтрымліваюць ідэю інтэграцыі. Гэта будзе павялічваць унутраную напружанасць і зноў жа з непрадказальнымі наступствамі. Я вот думаю так, что каб больш людзей как бы было за незалежнасць, за захаванне незалежнасці і суверэнітэту краіны, яны павінны адчуваць сябе не рускімі са знакам якасці, а беларусамі. А для того, каб яны сябе адчувалі беларусамі, неякіх трэба беларусізаваць тых, хто не беларусізаваны. Мова, культура, там нешта гэтак і гэтак. А дзяржава гэта разумее, вот на ваш погляд, адбываецца так званая гэта беларусізацыя, некая там мягкая, не мягкая, пухнатая, ці можа быць яшчэ калючая. Адназначнага рашэння, ці скажем, адназначнай стратэгіі ў гэтым накірунку, як падаецца, няма. За апошніх, скажем, 15-20 год мы маглі б назіраць вельмі супярэчлівыя тэндэнцыі. Але ў цэлым все-таки, зноў жа, калі разглядаць гістарычна, вот там 25 гадоў кіравання Лукашенка, і з чым ён прыходзіў, ці, скажем, чым ён кіраваў, з якімі ідэямі, што тычыцца беларускай ідэнтычнасці першыя 5 год, і што мы маем, скажем, зараз, апошнія 5 год, гэта все-таки вельмі розныя рэчы. У гэтых адносінах быў праведзены вельмі значны прагрэс. Я б, можа, гэта не называў, то есть мы можем гэта называць беларусізацыяй, мягкай беларусізацыяй. Гэта таксама, в прынцыпе, добры тэрмін, які адлюстроўвае то, што сапраўды адбылося. Мы можем это назваць просто сінтэз, тому што мы мелі як бы две версіі Беларусі. Зараз дыстанцыя паміж гэтымі двумя версіямі, яны робяцца ўсё менш і менш. Адбываецца все-таки нейкае ўзаемапранікненне і першага і другога. І я все-таки бачу тут значны прагрэс, магу гэта аргументаваць, і каб, скажем, зноў жа, пастаянна не ўсплывала вся гэтая дурасць, звязаная там з польскім паўстаннем Каліноўскага, з гэтай супрацьпастаўленнем БНР, БССР і так далей, то гэты працэс бы ішоў бы яшчэ хутчэй. Я думаю, што гэта якраз такі самы добры выйсце для Беларусі. Менавіта такі сінтэз. І ўсё ж таки ад беларусізацыі адмаўляцца не трэба. Дакладней, трэба, каб улада зразумела, што яна неабходная. Я думаю, што значная частка, прынамсі, палітычнай эліты гэта разумее, і так, гэта неабходна, і гэта мусіць далей прасоўвацца. Можна абмяркоўваць нейкія дэталі, я маю на ўвазе там акцэнт на асобаў на гістарычных перыядах, але тое, што беларуская ідэнтычнасць мусіць умацоўвацца, і тое, што, скажем, зараз яна все-таки не настолько інтэгравана, не настолько кансалідавана, як мусіць быць, гэта відавочна. Такім чынам, мы прыйшлі да высновы, што так неяк так, калі не супраціўляцца, то байкатаваць гэтую паглыбленую інтэграцыю улады Беларусі будуць. Сабатаваць, да. Але да якой мяжы? Ёсць чырвоная рыса. Тут мы можам сабатаваць, а далей уже как-то і... Я думаю, што тут ініцыятыва все-таки на баку Крамля. Маючы дастатковыя эканамічныя і палітычныя механізмы ўплыву Беларусі, напэўна, яны могуць прадавіць амаль што любы сцэнар тут. Пытанне ў тым, каб павялічыць кошт іхняго такого прасоўвання. І, адпаведна, чым большы будзе кошт і разуменне Масквы, што давядзецца плаціць, тым меншая верагоднасць таго, што проста такія сцэнары будуць прасоўвацца. Я думаю, сутнасці гэта сабатаванне, гэта ў тым, каб проста паказваць, што тут нічога Расія не выйграе, а рызыкі і страты могуць быць сур'ёзныя. Да, дзякуй вялікі. Будзем спадзявацца, што так і закончыцца гэтая справа. Андрэй Казакевіч, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамова. Слухайце Еўрарадыё.